Незвычайная выратавальная аперацыя разгарнулася ў Браслаўскім раёне. Тут дапамагалі буслам. Падчас навальніцы моцны вецер перакуліў гняздо з птушанятамі. Іх прыціснула галінкамі. Выбрацца самастойна бусляняты не змаглі. На дапамогу прыйшлі людзі. Працяг гэтай кранальнай гісторыі у нашых карэспандэнтаў. Валянціна Свірко жартуе, што ўжо амаль на выдатна асвоіла мову буслоў і, здаецца, крылатыя суседзі яе таксама добра разумеюць. Нядаўна ў невялікай вёсцы развярнулася сапраўдная аперацыя па ратаванні птушыны сям'і. Падчас навальніцы моцны вецер сарваў гняздо з птушанятамі, зусім яшчэ слабых буслянят прыціснула галінкамі. Пакінуць у бядзе сям'ю буслоў неабыякавыя вяскоўцы не змаглі і зрабілі для птушак новае жыллё. Праўда, апартаменты аказаліся часовымі. Дарослыя птушкі адразу ж прыняліся будаваць новыя, больш надзейныя. Увесь гэты час разом с буслами-батьками птушанят доглядали и люди. Он сзади идет за мной, вот так вот идет, и червяков собирает. Червяков собирает, вот, ну вот я буквально возьму такую рукой, вот как человек. Мясцовыя жыхары расказваюць, маляўнічыя мясціны раёна даўно аблюбавалі буслы. Уздоўж дарогі амаль каля кожнай хаты гнёзды грацыёзных птушак. У вёсцы вераць, гэта выдатны знак, і кожную вясну з нецярпеннем чакаюць прылёта белакрылых. Практически на каждом электрическом столбе у нас гнездится аист. У меня самой во дворе второй год подряд прилетает аист. Осматривает, как свои владения, чувствует себя хозяином. Як дома адчувае сябе і гэты белы бусел. У віцебскім зоапарку ён жыве ўжо 4 гады. У добрыя рукі трапіў ён з траўмай, тут птушку вылечылі, і зараз ён любімец самых маленькіх наведвальнікаў. Это не первый аист, их у нас бывает много. Аисты попадают к нам раненые. Мы стараемся их подлечивать. Часть из них она улетает. Птушаняты, выратаваныя ў вёсцы Рудаву, ўжо цалкам адужэлі. Іх практычна немагчыма адрозніць ад дарослых птушак. Але адна асаблівасць, кажуць мясцовыя жыхары, ёсць. Маладыя птушкі зусім не баяцца чалавека. І здаецца, што нават свой першы палёт яны прысвяцілі людзям у знак падзякі. Віктор Праліч, Станіслаў Дудзін і Дмітрый Котаў. Навіны, Браслаўскі раён.